Беларуская мова з ліхтарыкам. Мае хатнія абавязкі. Што я раблю дома? Кожны дзень я вучуся, чытаю і выконваю заданні. А потым прыбіраю на стале. Я дапамагаю маме, гатую смачную ежу. Я умею пыласосіць. Мы змятаем смецце і мыем падлогу. Я магу праць адзенне і прасаваць бялізну. Мне падабаецца паліваць кветкі. Кожную раніцу я запраўляю ложак. Пасля вячэры я мыю посуд. А якія хатнія справы ты любіш? Знайдзі малюнак. Гатаваць ежу. Нумар 4. Паліваць кветкі. Нумар 8. Пыласосіць. Нумар 7. Праць бялізну. Нумар 1. Запраўляць ложак. Нумар 6. Прасаваць бялізну. Нумар 5. Змятаць смецце. Нумар 2. Малайчына. Беларуская мова з ліхтарыкам.